энергетычны кааператыў у Беларусі такая эканамічная форма, которая дазваляе мясцовым ресурсам заставацца тут жа. То бок мы не гаворым, што ёсць агромная энергетычная карпарацыя, неважна, дзяржаўная ці прыватная, якая вырабляе энергію і прадае па нейкіх правілах рынка. Мы гаворым про тое, што тут у нас, в нашай вёсцы ці побач з нашым горадам ёсць лакальная крыніца энергіі, которую зрабілі самі ж мясцовыя жыхары добра, разам з мясцовымі ўладамі, можа быць, нават з мясцовым бізнесам. І гэтая крыніца дазваляе ўсім удзельнікам, всім чальцам гэтага кааператыву, гэтай супольнасці задавальняць свае энергетычныя патрэбы. Ёсць такі сучасны падыход у эканоміцы, называецца Commonwealth Building. Гэта значыць будаванне дабрабыту супольнасці, ці там будова дабрабыту супольнасці. Маецца на ўвазе, што вёска, ці невялікі горад, ці нейкі такі рэгіён лакальны, лакальная справа успрымаецца як супольнасць, у котором ёсць тыя, хто прадукуе энергію, у которым ёсць тыя, хто атрымоўвае энергію, той, каму гэта неабходна. І калі мы свае думкі у планаванні энергетыкі, у развіцці гаспадаркі лакальнай накіроўваем на тое, што мясцовыя ресурсы павінны задавальняць мясцовыя патрэбы. Так, калі мы разумеем, што мясцовыя людзі павінны, наколькі гэта магчыма, выконваць працы, которые патрэбны тут,